Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Хрысту, паважаныя. Гэта радыё Марыя, легенда пра кветку, і я, Анастасія Аўдзевіч. Мы ўжо сустрэлі май, ён жа травень, усё прыгожае, зялёнае, усё дыхае новым жыццём. І ведаеце, вось гэтая праграма, якую я сёння планую запісаць, яна, напэўна, была самая такая цяжкая за апошні час. А магчыма, самая цяжкая за ўсе 3 гады існавання легенды пра кветку. І чаму так? Бо я хачу распавесці пра адну такую пэўную рэч, якая вельмі цесна звязана са стварэннем гэтага свету, але распавядаць яе буду вельмі такім навуковым языком, як кажуць, навуковай мовай. І калі май гэта месяц, другая назва да мая гэта травень, то і распавесці я вам хачу пра траву. Бо як мы ўспрываем вясну? Вось пачала зеляніць трава, і мы такія: вах, скора будзе цяпло, скора распусцяцца дрэвы, скора будуць кветкі, скора прыляцяць птушкі. Всё, новае жыццё пачынаецца, травка зеленеет. Вось менавіта наконт гэтай траўкі сёння я хачу з вамі паразмаўляць. Але чаму цяжкая для мяне гэтая размова і цяжкая гэта такая праграма? Я, як чалавек, які мае біялагічную адукацыю, я батанік, вось, то бок я на ўсе працэсы, якія бачу ў навакольным свеце, я гляджу з такога навуковага пункту гледжання. Вось сапраўды так. Бо я ведаю, як тую ці іншую там з'яву прыроды і гэтак далей можна неяк так распавесці навуковай мовай. Што ж гэта значыць? Гэта фізіка, гэта хімія, гэта біялогія, да? Што вось атрымоўваецца ў навакольным асяроддзі. І цудаў, здаецца, павінна увагуле не быць у маім жыцці. Але чым глыбей я пазнаю вось нейкія такія навуковыя дасканаласці навакольнага сусвету, тым больш я сэнсую табе, што цудаў на гэтым свеце значна больш, чым мы можам нават сабе уяўляць. І вось давайце паразмаўляем пра траву. Як яна звязана з тэорыяй эвалюцыі. Увагуле, пэўным часам мне было вельмі цяжка прымаць вось некую хрысціянскую такую дагматыку. У першы дзень стварыў тое, у другой сёе, а куды дзець дыназаўраў, а куды дзець тэорыю эвалюцыі, а тое, што ў нас з абезьянамі агульна нейкі продак у далёкіх часах. Дзесьці ўнутры было велькі такі, там войны ішлі паміж тым, што я адчуваю душой, і тым, што я ведаю сваім разумам, як кажуць, спрачалася там усё. Але ў пэўны час я сэнсавала, што Бога няма часу. Тое, што дзесьці падзяляецца на пэўныя перыяды, сёння, заўтра, паслязаўтра, у Бога няма часу. Яно ішло, магчыма, ўсё паралельна. І гэта ўсё неяк так расклала па сваіх месцах. Гэта такая была ремарка. А зараз пра траву. Вось трава, што ляжыць у нас пад нагамі, гэта цікавостка вялікая. Яна перажыла 5 выміранняў. А мы часам нават не ведаем, як называецца гэтая трава. Вось выходзіш на двор, глядзіш пад ногі, так, там зялёны дыван. Мы яго бачым кожны дзень, ходзім па ім, але што гэта? Больш скажа, гэта трава. Ну, хтосьці скажа, ну, гэта газон. Больш такі адукаваны скажуць, ну, тут мятлік. Але амаль ніхто не назаве пэўны від. А між тым пад нагамі гэта не проста расліна. Гэта адна з самых паспяховых форм жыцця на планеце. Гэта форма арганізмаў, група нават арганізмаў, якая перажыла і падзенне астэроіда, і ён, дарэчы, знішчыў дыназаўраў. 60 мільёнаў гадоў чакала сваёй гадзіны. Потом амаль за некалькі мільёнаў, 60 чакала, і за некалькі мільёнаў захапіла амаль што ўсю сушу. Гэта тая група раслін, якая змяніла зубы коням, ногі антылопам, а магчыма і паўплывала на эвалюцыю нашых продкаў.
І вось буду так тэзісна распавядаць. Слова якога няма. Гэта тэзіс першы. Бо сапраўды у батаніцы не існуе тэрміна трава. Трава гэта не таксаметрычная такая, таксанамічная, прабачце, катэгорыя. Гэта не сямейства, не род. Гэта пабытовае слово трава. І яна прыкладна азначае, што невысокая зялёная расліна з мяккім сцяблом. Пад гэтае апісанне пападаюць тысячы розных раслін з дзясяткаў сямействаў і гэтак далей. Напрыклад, вось мы глядзім, і што мы бачым? Гэта трава, а гэта мятлік, гэта сямейства злакавых, напрыклад, гэта вось канюшына, гэта ўвагуле сямейства бабовых. Гэта спарыш, гэта сямейства грэчкавых, а вось гэта асака, гэта сямейства асаковае. І пайшло-паехала. І вось кожнае з гэтых сямейств, гэтых раслін, яно же мае такую сваю уласную гісторыю эвалюцыі, даўжынёй у дзесяткі мільёнаў гадоў. А мы аб'ядналі гэта ўсё адным словам трава, бо яны ўсе нізкія да зялёныя. Але калі задумацца, дык што ж такое трава-то? Тэзіс другі. Дыназаўры, якія елі траву. І вось тут такая цікавостка. Да 2005 года лічылася, што трава з'явілася значна пасля таго, як дыназаўры зніклі. І падручнікі нам сцвярджалі, што трава – гэта прадукт кайназою. Ну, выбачайце, крыху тэрміна ўсё ж такі будзе ў гэтай праграме. Вось, гэта такі прадукт новай эры, якая пачалася 66 мільёнаў гадоў таму, а дагэтуль дыназаўры блукалі па нашай планеце і елі што? Елі папаратнікі і хвойныя лясы. А вось травы яны не ведалі. Але есть палеантолагі, якія знайшлі закамянелы памёт адных з дыназаўраў у Індыі. Ён вельмі добра захаваўся, і вось яны пачалі его даследаваць. Ну, што ж яшчэ палеантолагам рабіць? І ў гэтым памёце яны знаходзяць фіталіты. Што такое фіталіты? Гэта мікраскапічныя часціцы кремнезёма, якія трава адкладвае, знапашвае ў сваіх тканінах. І вось гэта форма фіталітаў, яна вельмі спецыфічная для розных груп раслін. Ну, як гэта, напрыклад, адбіткі нашых пальцаў. Вось настолькі гэта вось прынцыпова ў раслін. І вось гэты аналіз, ён паказаў, што ў памёце прысутнічалі рэшткі як мінімум 5 розных відаў травы. Сярод гэтых вось продкі сучаснага рысу і бамбука. І вось што атрымоўваецца, што трава не толькі існавала ў той час, калі жылі дыназаўры, але і найхутчэй за ўсё яна зарадзілася крыху раней дыназаўраў і была ўжо разнастайна. І вось гэты гіганцкія дыназаўры, якія хадзілі па планеце, яны яе елі. І ўсё гэта вось было мінімум як 1 100 000 гадоў таму. Вось уявіце сабе гэты адлегласць гэты часу, я нават слова не магу знайсці. І калі травы існавалі так даўно, чаму ж яны не дамінавалі? Чаму, калі мы кажам пра свет дыназаўраў, гэта быў свет папаратнікаў і голасеменных, а не свет лугоў, палёў, саван і стэпаў? Справа ў тым, што тэзіс трэці, 60 мільёнаў гадоў чакання. Справа ў тым, што трава з'явілася ў свеце, калі панавалі лясы. Вось гэтыя высокія дрэвы, яны перахоплівалі сонечнае святло. І нізкарослым гэтым траўкам заставаліся проста драпкі гэтага святла. Яны дзесьці на прагалінках раслі, на ўзлесках, на берагах, можа, нейкіх там вадаёмаў, рэчаках і так далей. Яны не тое, што там незначна раслі, яны нават найхутчэй не квітнелі, яны проста выжывалі. І так працягвалася мільёны гадоў, дзесяткі мільёнаў гадоў. І вось падае гэты вялікі астэроід, гэта ўжо навукова даказана такая тэорыя, так, як ён знішчае дыназаўраў, а трава перажывае гэтую катастрофу. Мяняўся клімат далей, кантыненты расходзіліся, а трава, што гэты час зрабіла, яна адаптавалася. Але дамінаваць яна ўсё ж такі не магла. Ім і ў гэты час перашкаджалі дрэвы. І ўсё мяняецца дзесьці у познім міяцыёне, калі я нічога не блытаю, так называецца гэты перыяд,
Вось гэта за гэты геалагічны такі кароткі перыяд трава захоплівае велізарны прасторы. Яна стварае саваны Афрыкі, прэрыі Паўночнай Амерыкі, стэпы Еўразіі, пампасы Паўднёвай Амерыкі і гэтак далей. І вось гэтыя травяністыя экасістэмы, які сёння пакрываюць 40% сушы, яны з'яўляюцца амаль што адначасова на ўсіх кантынентах. І што ж гэта адбываецца? І вось наступны тэзіс. Адбываецца гэта таму, што паветра стала бедным. Гэта звязана з вуглекіслым газам, а дакладней з яго недахопам. На працягу большай часткі гісторыі Зямлі, вось як нашай планеты, так, мы ведаем, што канцэнтрацыя вуглекіслага газа, СО2, у атмасферы была значна вышэйшая, чым сёння. І расліны, якія выкарыстоўваюць стандартны, прабачце крыху такіх тэрмінаў, С3 фотасінтэз, яны адчувалі сябе вельмі выдатна. Але каля 30 мільёнаў гадоў таму узровень вуглекіслага газу ён пачаў рэзка падаць. І вось пры такім нізкім узроўні вуглекіслага газу звычайны фотасінтэз станавіўся неэфектыўным. І вось гэтыя маленькія траўкі-мураўкі, якія мы сёння бачым вось на ваколіцы, яны ствараюць свой асобны шлях, калі можна так сказаць, з'яўляецца С4 фотасінтэз. І менавіта гэты механізм, ён дапамагае ім выжываць у сухіх, у гарачых умовах. І яны атрымоўваюць каласальную перавагу над кустарнікамі і дрэвамі. Калі нават сёння паглядзець, то С4 фотасінтэз, цыкл, ён характэрен у асноўным для траў. Ёсць нейкі там 1 ці 2 нейкіх адшчэпенцы, кажуць, некае там дрэва ці кустнікі вось мае таксама гэты фотасінтэз, але яны ўсе С3 яшчэ з тых мільёнаў гадоў таму назад. А вось травы гэта ўжо С4. Гэта было вельмі рэвалюцыйна, гэта было вельмі фантастычна, і менавіта гэта тлумачыць вось такую травяную, нават, можна сказаць, экспансію, і травы пачынаюць насяляць усю сушу. Травы з гэтым механізмам існавалі мільёны гадоў да таго, як стэпы пачалі выцісняць лясы, але ўсё ж такі нечага не хапала. І сучасныя даследаванні яны тлумачаць чаго. Не хапала 2 фактараў: сезоннасці і агню. І вось наступны такі тэзіс: трава – гэта саюз з агнём. Як так атрымоўвалася? Расходзіліся мацерыкі, змяняўся клімат, і ён станавіўся больш сезонным. Выразнае чаргаванне вільготных і сухіх перыядаў. Лясы апынуліся вельмі ўразлівымі. Яны не маглі так хутка прыстасавацца, вось гэты вялікія зялёныя гіганты. Засуха забівала часам гэтыя дрэвы. А на месцы іх расла трава, бо ўжо сонечны свет даходзіў да яе. І трава высыхала ў сухі сезон, але пачыналіся дажджы, калі дрэва там пакуль яно адрасце, гэта ж дзесяткі гадоў. Траве дастаткова літаральна некалькі тыдняў, бо менавіта вось кропка роста, яна захоўваецца ж пад зямлёй у травы, так? І таму пасля засухі яна вельмі хутка аджывае. Далей маланкі, шлі дажджы, маланка б'е ў дрэва, дрэва гарыць, згарае дрэва, і каб яму атрасці, яно найхутчэй ўжо загіне. А вось трава пасля гэтых пажарыш, яна вельмі хуценька зноў атрастала. Зноў ж такі, вось яна нібыта так у двухкосці абскоквала гэтыя дрэвы, так? І што мы такі вось атрымоўваем такі цыкл. Больш травы, гэта больш вось гэтага сухога паліва ў сухі перыяд. Гэта больш пажараў. Больш пажараў гэта менш дрэў, а менш дрэў гэта больш травы. І вось гэта С4 цыкл, гэта больш яшчэ біямасы, гэта больш прыстасавання да таго, што ўсё змяняецца. І вось так агонь, ён стаў саюзнікам травы супраць лесу. І за некалькі мільёнаў гадоў гэтая сістэма, яна змяніла планету. Яна зрабіла такой, як мы бачым яе зараз. Саваны і стэпы пашырыліся, а разам з імі мянялася і вось флора і фауна, як кажуць. Фауна мянялася, так?
І вось новы такі тэзіс, шкляняная браня і новыя зубы. Як я ўжо казала, кремній, сіліцыум, травы, асабліва саковыя, трываюць вельмі шмат. Яны занапашваюць гэты элемент. Вось, і сапраўды справа ў тым, што вось занапашванне вось гэтага кремнія, гэта такая асаблівасць для раслін, менавіта якая вартая вось трав, бо двудольныя расліны яны занапашваюць менш, а з травы 20-26% больш, то есть больш і менавіта вось гэтага кремнія, так, занапашваюць травы. І вось гэты кремній, ён адкладаецца ў клетках у выглядзе фіталітаў, пра якія я вам ужо распавядала, якія знайшлі ў памёце дыназаўраў. Фіталіты гэта вось гэтыя вось структуры. І ў доўгі час лічылася, што вось гэтае занапашванне гэтага кремнія, а мы ўсе ведаем, што кремній, ну што гэта такое, дзе мы кремній сустракаем яшчэ? Гэта песок, кварц, стекло, да? То есть амаль што шкляныя клеткі ў раслінах. Аб асуку можна ж рукі парэзаць, менавіта аб гэтыя вось шкляныя фіталіты. І што вось гэта такое было прыстасаванне для таго, каб жывёлы не елі гэтую траву. А жывёлы для гэтага таксама прыстасоўваліся. І што ў іх змяняліся зубы. Вось мы ведаем, што ў кароў, коней, антылоп, напрыклад, гіпсадонтныя зубы. Гэта той самы варыянт зубоў, калі жывёла прыстасавалася пастаянна есці штосьці такое вельмі жорсткае. І падаецца, ўсё тут правільна. Але, як я ўжо казала, новыя даследаванні, 2007 год, ён руйнуе гэтую тэорыю. Ён кажа, што фіталіты, яны значна мягчэйшыя, чым эмаль нашых зубоў. І зубоў тых самых коней, антылопаў ды кароў. І па шкале цвёрдасці фіталіты складаюць 51-200 адзнак, а вось эмаль 257. То бок, як ні круці, як ні пералічвай, там, да, гэтыя фіталіты сточваць зубы не могуць. І конскія і каровіны гэтыя зубы, яны сціраюцца найхутчэй з пылу і пяску, што ёсць на траве, вось, якая расце з зямлі. Навошта тады траве гэтыя фіталіты і гэтай сіліцыум, гэты кремній? А вось апошнія даследаванні, яны паказваюць на зусім іншы механізм. Справа ў тым, што гэтыя занапашванні, яны дапамагаюць, каб вось сківіцы, калі перажоўваюць гэтую траву, да, яны не раздушвалі тканіну ліста. Яны не даюць разбурацца клетка, тым самым зніжаюць засваяльнасць таго, што траву гэту ядуць. І сапраўды вось гэта цікавостка, яна руйнуе вось тую тэорыю. Яна нам кажа, што гэта не коні і антылопы прыстасаваліся да травы, да, а трава да іх прыстасоўвалася, бо яе карысталі як ежу. Куды ішла трава, туды ішла жывёла. І трава прыстасоўвалася, каб жывёла яе не з'ела. І сапраўды ў пэўны гэты час, вось тут скользкая тэма, але ўсё ж такі мы маем агульнага продка з абезьяны, яго звалі калісьці гамінідам. Вось тэорыя эвалюцыі чалавека з прыматам і гэтак далей. Да? Яна не вельмі блізкая, магчыма, каталіцкаму касцёлу, але ўсё ж такі я яе ўзгадаю. Дык вось, цікава тое, што на арэну выходзіць вось гэтая трава і разгортваецца вось гэта ранняя такая гісторыя чалавецтва, бо многія антраполагі звязваюць пераход да прамахаджэння чалавека з жыццём у адкрытых тэрыторыях. То бок, не так шмат лясоў, больш палёў, лугоў, саван і стэпаў, і ў гэтых тэрыторыях чалавек быў, проста павінен устаць на заднія ногі. Менавіта з гэтай травы мы калісьці пачалі хадзіць на дзвюх. Бо і відаць значна далей, да і рукі вольныя. І вось так з той травы, якую мы бачым дзесьці за акном, калісьці з цягам вось эвалюцыі праз пажары, праз астэроід, праз 60 мільёнаў чакання зніжэння там вуглекіслага газу, з эвалюцыі новага цыклу фотасінтэза, трава, яна выйшла на асноўную арэну. І дзякуючы ёй, чалавек
падымаецца з чатверення, як кажуць, на заднія ногі і становіцца вось тым правобразам сучаснага чалавека. Гэта тэорыя эвалюцыі ў дзеянні. Гэта навуковая тэорыя. Яна вельмі многае можа вось нам распавесці і неяк так аб'ясніць, растлумачыць. І вось меня, як чалавека навукі, гэта вельмі захапляе. Бо калі ўглядаешся ў стварэнне гэтага сусвету, ты бачыш колькі працэсаў вельмі значных, вельмі велічных, вельмі цяжкіх і сложных, калі можна так казаць, да, па сваю адбывалася ў адной толькі клеткі, адбывалася ў межах аднаго некага віду, ў межах сямейства. І усё гэта вось гэтым кіраваў, гэтым працэсам хтосьці вельмі дасканалы. Вось створца гэтага сусвету, гэта немагчыма нейкія цяжкія і сложныя працэсы біяхімічныя, фізічныя і так далей. І ў той же самы момант яны настолькі простыя, што чалавек бы сваім розумам да гэта бы ніколі бы не дадумаўся. І я гэтым вельмі шчыра захапляюся. Вось так, праз навуку я прыходжу заўжды да Бога. І ведаеце, калі так углядзецца, вось колькі ўсяго павінна было стварыцца ў гэтым свеце, тое, што я вам так распавяла пра гэту траву, якую мы нават не ведаем, як яна называецца на самой справе, каб мы сталі людзьмі. І якая думка была у архітэктара гэтага сусвету, як ён усё гэта спалучыў, колькі дзеяў было адначасова, паслядоўна, каб атварылася тое, што мы бачым сёння. І тэорыя эвалюцыі, яна ж была, ёсць і будзе. І гэта не пра тое, што ёсць дзесьці навука, а ёсць дзесьці вучэнне касцёла. Гэта пра тое, што мы праз эвалюцыю, а эвалюцыя гэта прыстасаванне да условий серады, якія заўжды змяняюцца, серады там, дзе мы жывем, гэтага сяроддзя нашага. Мы эвалюцыянировали, эвалюцыяніруем і будзем эвалюцыянировать. Прабачце, што па-расейску, але гэта было зразумела. І я лічу, што гэта фантастычна. І калі не Бог, то хто? Само яно адбывацца вось так вот просто ад ніадкуль яно не можа. І мы настолькі звязаны з нашым асяроддзям, настолькі цесна і настолькі яскрава, што гэта мяне вельмі шчыра захапляе. І вельмі здзіўляе тое, што чалавек часам гэтага не разумее. Што мы вельмі цесна звязаны з той жа травой, з тымі же птушкамі, жывёламі, нейкімі казуркамі і гэтак далей. Не будзе іх, не будзе нас, бо гэта вельмі цесная сувязь. І вось мяне вельмі шчыра яшчэ захапляе такі момант, ведаеце, калі кажуць, вось тое знікае некая расліна, там знікла жывёла, некая птушка і так далей, і людзі не займаюцца экалогіяй, навакольным асяроддзям, а я заўжды кажу, ведаеце, мы проста павінны пра гэта размаўляць, мы павінны пра гэта несці інфармацыю, мы павінны гэта тлумачыць. Чалавек, які мае веды, ён вельмі моцны. Моцны не толькі розумам, але і духам. І вось творца гэтага сусвету, шчыра кажу, ствараючы чалавека, ён не мог будаваць некую лесвіцу ў нікуды. І зараз, магчыма, у траўні месяцы, які па-беларускаму вось травень, да, ён прысвечаны гэтай траве, калі вы будзеце выходзіць на двор і бачыць гэту траву пад нагамі, вы задумайцеся, колькі ўсяго гэтая расліна зрабіла, каб вы сталі чалавекам. І колькі ўсяго зрабіў створца гэтага сусвету, каб была гэтая расліна, і далей былі вы. І гэта цуд. Вось для мяне чалавека, які вывучае вось гэтыя ўсе працэсы наваколля, хіміі, біялогіі, фізікі і гэтак далей, гэта сапраўдны цуд, якім я хачу з вамі падзяліцца. І дзялюся. І, напэўна, у наступны раз, калі вы будзеце глядзець на гэтую траву, вы паглядзіце на яе крыху іншымі вачыма. Вельмі спадзяюся, што ў мяне атрымалася данесці вось нейкую такую складаную для мяне інфармацыю да вас, каб вы зразумелі, як праз вось гэту эвалюцыю той же нават самай травы хтосьці атрымаў новыя зубы, хтосьці бегаў па саванах, у яго пальцы зрасліся, сталі капыты, да? А хтосьці проста стаў на заднія ногі і пачаў глядзець кудысьці ўперад, ці ў неба. Вось. Такія складаныя рэчы паспрабавала растлумачыць простай мовай. Спадзяюся, атрымалася. З Богам, да наступных сустрэч і да наступных раслінных і батанічных цікавостак. З вамі была Анастасія Аўдзевіч.
Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.